Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Мой сённяшні суразмоўца кажа, цытую: «У родных паселішчах, у іх ваколіцах нашы душы і сэрцы. Нават тады, калі мы знаходзімся за тысячы кіламетраў ад дому. Чалавеку ўласціва нешта шукаць, вырывацца ў вялікі свет, падарожнічаць. Але нават тады, калі мы сабе ў гэтым не прызнаёмся, у нас заўсёды ёсць прыцягненне, той магніт, што прымушае азірацца. Для мяне гэтае прыцягненне вельмі цёплая і вельмі патрэбная. Сёння ў нас у гасцях пісьменнік, журналіст, краязнаўца, міністр інфармацыі Рэспублікі Беларусь Алесь Карлюкевіч. Вітаю, Алесь Мікалаевіч. Дзякуй, добры дзень. Алесь Карлюкевіч, пісьменнік, журналіст, міністр інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Нарадзіўся ў Пухавіцкім раёне Мінскай вобласці. Скончыў аддзяленне журналістыкі Львоўскага вышэйшага ваенна-палітычнага вучылішча. У арміі з 1981 па 1995 год. Служыў у тым ліку на Кубі, у Туркменістане. Аўтар шматлікіх кніг, краязнаўчых нарысаў, літаратурнай публіцыстыкі, твораў для дзяцей. Алесь Карлюкевіч працаваў у газетах «Звезда», «Чырвоная змена», «Савецкая Беларусія». Узначальваў выдавецкія дамы літаратуры і мастацтва і «Звезда», лаўрэат прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. Алесь Мікалаевіч, ну вось мы роўна год таму назад сустракаліся ў нашай праграме. Мы з вамі, скажам так, з вашым удзелам пачыналі гэтую праграму, і вось прайшоў роўна год. Вось гэтыя кнігі, якія напісаны вамі, і тое, што адбываецца ў нашым культурным жыцці, гэта ўсё таксама плён гэтага году. Якія б вы адзначылі вот самыя галоўныя, самыя важныя падзеі, вехі прайшоўшага года ад аднаго дня пісьменства і да гэтага, які будзе ў слонімі сёлета? Што да гэтых кніг, то гэта плён болей чым чвэрць стагоддзя той працы, якой я заўсёды займаўся як журналіст, краязнаўчай работы, з пэўных вышукаў, пошукаў нашых суродзічаў ва ўсім свеце, а самае галоўнае, пошукаў новых фактаў пра мой родны Пухавіцкі край, родны Пухавіцкі раён. Калі гаварыць пра гэты год, 2019, то я яго разглядаю ў кантэксце дадзенай размовы разам з 2018 і ўжо з тым годам, які будзе наперадзе з 2020. Тая трылогія, якая названа «Годам малой радзімы», гэта вельмі ўражлівая падзея для асветніцтва. Гэта ўвогуле падзея для ўсіх, каму важна развіццё таго ці іншага рэгіёна. Гэта важна і з пункту гледжання таго, што робіцца ў сацыяльным развіцці ў гэтым рэгіёне, што адбываецца з яго экалогіяй, у якім стане знаходзяцца гарады, паселішчы на нашай малой радзіме. І, безумоўна, гэтая ўвага фармулюецца ў пэўных матэрыяльных складніках, у кнігах, у справах, у з'явах, у падзеях, у размовах, якія ідуць і дапамагаюць развіваць будучыню. Калі гаварыць непасрэдна пра кнігавыданне, а летась было выдадзена 9666 назваў кніг, брашур, то гэта кнігі, якія выдавала, выкладала ў чытацкую прастору, прастору нашай краіны і суседніх краін, дзе распаўсюджваецца таксама наша кніга, увогуле кнігавыдавецкая супольнасць краіны. Але паўтаруся, можа быць, ужо іншымі словамі, што каб быць сучасным, трэба разумець, што і мастацкае слова, не толькі надзённая грамадска-палітычная інфармацыя, не толькі надзённая сацыяльная альбо палітычныя навіны павінны знаходзіцца ў сеціве, ў прасторы, ў інтэрнэт-прасторы, але і мастацкае слова. Калі гаварыць пра слова
якое ёсць у інтэрнэце, якое ёсць у папяровай кнізе. Ўсё-такі, што сёння пераважае? Увага да папяровай кнігі ці да інтэрнэту? З пункту гледжання чытача і мяне асабіста як чытача, карыстальніка інфармацыі, канешне ж, у большай ступені гэта ўвага да інфармацыі, размешчанай у сацыяльных сетках, у інтэрнэт-прасторы. Олег Миколаевич, ну вот еще мне хотелось бы поговорить про тое братерство, тое сябровство, тую великую работу, якая проводится по, ну скажем, сустречах, супрацовництву с литераторами самых разных краин. Хотел бы привести такой приклад, такой так само связанный с интернет-просторой у плане этих стосунков, что зараз у Беларуси на пляцовце выдавецкая дома «Звезда» працуе міжнародны гуманітарны партал «Созвучая» література і публіцыстика стран Садружества. Гэтая прастора, гэта асяроддзе гэтага партала «Созвучая» якраз і генерыруе многія стасункі, якія пасля выліваюцца ў жывыя сустрэчы, у прысутнасць пісьменнікаў на кніжных выставах, іх удзел у міжнародным сімпозіуме літаратараў «Пісьменнік і час», які штогод праходзіць у нашай краіне у лютым у час міжнароднага мінскага кніжнага кірмашу, у той круглы стол, які супадзе з правядзеннем Дня беларускага пісьменства, мастацкая літаратура як шлях адзін да аднаго, які ўжо праводзіцца пачынаючы з 2007 года. Безумоўна, у першую чаргу гэта стасункі з суседзямі, з краінамі, якія побач з Беларуссю, але і ў значнай ступені гэта стасункі з тымі нацыянальнымі літаратурамі, тымі нацыянальнымі культурамі, якія знаходзяцца, жывуць, развіваюцца на постсавецкай прасторы. Апошнія разы, калі рыхтаваліся розныя міжкраінавыя пагадненні Беларусі, напрыклад, з Узбекістанам альбо з Таджыкістанам, Казахстанам, безумоўна, знаходзілася месца для літаратурна-мастацкага фармату. Гэта відаць і па выніках такой працы. У Ташкенце выходзяць кнігі беларускіх аўтараў і публікацыі беларускіх аўтараў. Выйшаў спецыяльны выпуск, беларускі выпуск часопіса «Сусветная літаратура». Такія пісьменнікі, як Сіражыддзін Саід, гэта старшыня Саюза пісьменнікаў Узбекістана, празаік і публіцыст Рысалат Хайдарова, яны якраз паспрыялі гэтым праектам і не так даўно пабачыла кніга Якуба Коласа па-узбекску. Новае выданне, новыя пераклады. Гэта супала, дарэчы, з адкрыццём у Ташкенце летась помніка народнаму пісняру Беларусі Якубу Коласу. Вельмі шмат робіцца ў плане стасункаў з Кітайскай Народнай Рэспублікай. І той камунікат, які ўжо склаўся, можна сказаць, за апошнія 8-10 гадоў, ён якраз спрыяе і развіццю беларускай школы кітаістыкі. Многія пераклады ў галіне мастацкай літаратуры, пераклады паэзіі як класікаў, так і сучаснікаў з кітайскай літаратуры, яны зроблены з арыгіналаў і зроблены ў першую чаргу такімі маладымі беларускімі кітаістамі, як Алена Рамановская, Дар'я Нічыпарук, Вераніка Жукавец. І, канешне ж, яны рыхтавалі пераклады, падрадкоўнікі рыхтавалі для таго, каб пераклады жыццявілі паэты старэйшага пакалення. І вы, Наум Яковлевіч, і Леонід Васильевич Дранько-Майсюк, і Алесь Бадак, і Мікола Мятліцкі. Дарэчы, хачу заўважыць, што гэтая прастора пашыраецца. Сёння ўжо 14 кніг выдадзена ў серіі «Светлыя знакі паэты Кітая». Частка з гэтых кніг выдадзена на дзвюх мовах. Працягваецца выданне анталагічных зборнікаў. Два з іх прадстаўляюць кітайскую паэзію увогуле за ўсю гісторыю кітайскай паэзіі, вельмі багатую, якая налічвае не адно тысячагоддзя. І другі зборнік прадстаўляе кітайскую паэзію 20-га стагоддзя. Вельмі шмат зрабіў дзеля гэтага лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта нашай краіны Мікола Мятліцкі. І такіх прыкладаў можна прывесці вельмі шмат. Нельга не закрануць тут дзейнасць нашых літаратурна-мастацкіх выданняў. Гэта і часопісы, і літаратурная газета «Літаратура і мастацтва». Гэта таксама, ну, скажам, сродак прапаганды літаратуры і сучаснай літаратуры.
Мне падаецца вельмі самаахвярнай, вельмі напружанай праца галоўных рэдактараў літаратурна-мастацкіх выданняў, перыядычных выданняў, калектываў, якія там працуюць. Я вяду размовы і пра часопіс «Нёман», які выходзіць на рускай мове, і пра беларускамоўнае «Полымя», «Маладосць», газету «Літаратура-мастацтва» і нават дзіцячы часопіс «Бярозка», дзе заўсёды ёсць месца мастацкай літаратуры. Лічу, што дзякуючы менавіта гэтым людзям у многім захоўваецца болей шырокая прастора роднай літаратуры, знаходзяцца сучасныя аўтары, і можна гаварыць пра тую будучыню, якая будзе развівацца ўсё ж такі дзякуючы і гэтым перыядычным выданням. І ўсё ж нагадаем, што мы гаворым напярэдадні Дня беларускага пісьменства, дзён ужо беларускага пісьменства, таму што яны пройдуць два дні. І вось які, на ваш погляд, самыя галоўныя, самыя важныя моманты, на якія трэба звярнуць увагу тым людзям, якія прыедуць туды, прыйдуць, і тыя, хто жыве у Слонімі. Па-першае, хацелася падзякаваць гродзенскі аблвыканкам, слонімскі райвыканкам, што вельмі шмат ужо зроблена для таго, каб дастойнае свята было ў Слоніме Дзень беларускага пісьменства. Так склалася на слонімскай зямлі, што на наступны год таксама свята будзе, яно будзе праводзіцца ў Жыровіцах і будзе звязана з вельмі важкімі ў гісторыі праваслаўнай культуры юбілеямі. Па-першае, Слонімшчына гэта багатая на паэтычныя, літаратурныя імёны зямля, на мастацкія традыцыі, на ўвагу да кнігі, ўсё ж такі да друкаванай кнігі. Мы можам згадаць і славутую бібліятэку імя Янкі Купалы, якая існавала ў Вялікай Кракотцы. Зараз гэтая бібліятэка знаходзіцца у раённай цэнтральнай бібліятэцы ў горадзе Слоніме. Мы можам згадваць імёны Алега Лойкі, Міколы Арочкі, Анатолія Іверса і шмат каго з пісьменнікаў Слонімшчыны, чые творы, безумоўна, паўплывалі на свядомасць жыхароў Слоніма, а можа быць, і нашай краіны. Калі гаварыць пра пэўныя навінкі, навацыі, як сёння гавораць, канешне ж, болей хацелася ўмантіраваць у свята маладых людзей, каб яны адчулі захапленне Слонімам. Такім чынам і складзена праграма, дзе будуць прысутнічаць і сучасныя квесты, віктарыны, гульні, якія дазволяць праявіць свае веды, якія дазволяць нешта ўспомніць з таго, што ўжо вядома, а можа быць і зазірнуць у гісторыю надалей ўжо пасля Дня беларускага пісьменства. Вельмі прыемна, што досыць прадстаўнічы круглы стол. Прадстаўнікі каля 20 краін будуць удзельнічаць у гэтым круглым стале. Вядомыя пісьменнікі, сярод іх і Яцек Палкевіч, польскі пісьменнік, натураліст, географ, падарожнік, які добра вядомы на постсавецкай прасторы, які з'яўляецца, дарэчы, ганаровым членам Рускага геаграфічнага таварыства і ганаровым членам Каралеўскага геаграфічнага таварыства ў Вялікабрытаніі. Мне прыемна, што ў гэтым круглым стале ўдзельнічае Чынгіз Абдулаеў, вядомы азербайджанскі пісьменнік, які неаднойчы прыязджаў у Беларусь, вельмі прыязны і добра выказваецца пра Беларусь, пра сацыяльныя прыярытэты нашай краіны. І, канешне, шмат будзе гасцей з Расіі, з Расійскай Федэрацыі. Для вас, Алесь Мікалаевіч, як і для ўсіх нашых гасцей, наша апытанка. Калі ласка. Беларусь гэта, працягніце. Радзіма. Якія культурныя з'явы будуць запатрабаваныя беларусамі праз 100 гадоў? А яны ўжо сёння ўсталяваліся, носяць свой цікавы фармат. Заўсёды наша краіна з вялікай цікавасцю пазірае на славянскі базар у Віцебску. Мне здаецца, такім жа святам застанецца Дзень беларускага пісьменства. Я думаю, што магчыма прыйдуць і новыя праекты, новыя творчыя з'явы. Яны будуць звязаны з тым, што людзі будуць выказвацца з любоўю пра сваю краіну, пра сваю радзіму. Калі б раптам была такая магчымасць, з якой выдатнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца? Чаму? Ну, калі так, і гіпатэтычна, то, канешне, мне, як журналісту, хацелася б узяць інтэрв'ю ў многіх гістарычных персанажаў. Безумоўна, хацелася б з імі пагутарыць пра тое, што дазваляла ім выказвацца аб'ектыўна, справядліва, пра сутнасць беларускага жыцця. Мне здаецца, такім паказальнікам беларускасці выступае заўсёды, ва ўсе часы, ва ўсе гады народны паэт Беларусі Максім Танк. А назавіце, калі ласка, тры кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу. І што вы зараз чытаеце? Я назваў бы сярод гэтых кніг, безумоўна, не толькі тры кнігі,
але і шмат болей, бо нельга абмежаваць сябе тымі высновамі, што ёсць толькі ў трох кнігах, але параю бы ўсё ж такі прачытаць «Каласы пад сярпом тваім» Владзіміра Караткевіча, «Снежныя зімы» Івана Шамякіна і «Сотнікаў» Васіля Быкова. Ну, я знаю, что вы читаете вельми много штодня. Вот что все-таки, на чем спинить? Если говорить про друкованную книгу, то заканчиваю читать такую книгу. Она ну, не мастацкая, не зусім для кожного читача, як «Маланка», як «Хлеб» Зиновия Кирилловича Пригодича. Это его фактично разваги про литературу и, самое главное, про литературу життем. И оттуль я одну цитату вытягну, и она у меня долго, уже несколько дён, а может быть и тыдня у свядомости у Виссариона Григорьевича Белинского. «Социальность альбо смерть». И мается на увазе, что у гэтым все ж таки головное помкнение и суразмовцы, и героя Зиновия Пригодича, и самого Белинского, про то, что все ж таки реализм напереди всего. Ну и питание заключное, это питанки наши. Что для вас белорусская мова? Родная мова. Дякую, что вы нашли час прийти на нашу программу. Дякую за увагу до нашей программы. А я скажу нашим телеглядачам, что сегодня был у нас в гостях, был сегодняшним моим суразмовцем, вядомый белорусский письменник, краязнавца и министр информации Республики Беларусь Александр Миколаевич Кралюкевич. Усяго найлепшага, до побачення, до новых встреч.